Любоў на пахвалу славы яго Бога. Францішак Багушевіч. Той люд жыве, што свае песні мае. Як только мы згубім свае песні, сваю мову, мы ўжо больш не будзем людам, народам, мы ўжо не будзем беларусамі. Гэта такое лірычнае адступленне. Так што беражыце мову, беражыце песні нашыя. Даўным-даўно, а было гэта у старажытным Рыме, недзе ў 62-м ці 63-м годзе па нараджэнню Ісуса Хрыста, апостол Павел быў пад хатнім арыштам. Ён знаходзіўся ў Рыме, і там яго наведвалі сябры, браты. Ён меў зносіны з імі, а таксама пісаў лісты ў цэрквы. Адна з такіх цэркваў была ў Эфесе. Та самая царква, дзе ён быў амаль што 3 гады пастарам. Ён пасіў гэтую царкву, быў пастарам гэтай царквы. І ён напісаў ліст, і атрымалася выдатнейшае пасланне, выдатнейшае. Усё ў ім пра хрысціянскую веру і пра хрысціянскую царкву. Я хочу сказаць, нават гэтага паслання хапіла б чалавеку для таго, каб зразумець хрысціянства цалкам. Але спадару было заўгодна даць нам Слова Божае, і мы карыстаемся ім. Тым не менш, ліст да эфесцаў, там усё пра хрысціянскае жыццё, пра любоў Божию, пра выратаванне, пра грэх і пра выратаванне, і пра тое, як можна ўзяць удзел у гэтым выратаванні. Таксама цяжкія тэмы такія, як выбранне, прадвызначэнне, асвяшчэнне. Карацей кажучы, усё, што сёння багасловы называюць кальвінізмам. Так што Кальвін быў не першым кальвіністам, і Павел таксама не быў першым кальвіністам, таму што першым кальвіністам нават быў не Ісус Христос, Йов. Ну, гэта іншая размова. Тым не менш, у маім жыцці гэты ліст, пасланне да эфесцаў, заўсёды іграў вельмі важную ролю, вельмі. У тым ліку ролю ў станаўленні хрысціянскага біблейскага светапогляду. Я вельмі ўдзячны спадару Богу за тое, што меў магчымасць пазнаёміцца з гэтым лістом. Удзяка яму, удзяка за тое, што ён выратаваў мяне і вас. Падзякі яму за сына, які пакінуў славу нябёсаў, каб прыйсці на гэтую зямлю, каб у пакутах здабыць нам выратаванне. Алілуя. Дык вось, даўным-даўно, але ўсё ж такі не так даўно, як Павел пісаў гэты ліст, здарылася, што мы з братам Владимиром Буканавым апынулись у Жытоміры, і адзін прахвост пастар, гэта потым высветлілася, што ён прахвост, таму што ён падмануў царкву і ўсіх там і збег кудысьці. Між тым, Тацяна ведае, яе астанавлівалася ў хаце ў іх, такі чалавек. Но я не буду імёны называць. Запрасіў нас у царкву нечакана, увечары. Сказаў, вось царква наша, гэта такі дом культуры ці кінотэатр у цэнтры Жытоміра. Ну, як гэта... Прыватызацыя была, і он паспеў прыватызировать.
нейкім чынам. Так вось, ён шукаў сродкі, а тут прыехалі беларусы, кальвіністы, і он быў упэўнены ў тым, што у нас ёсць сувязі з захадам, з кальвіністамі заходнімі, і таму вось заўпэўніў нас, што царква іхняя кальвінісцкая, і ён пастар-кальвініст. Ну і кажа, калі ласка, заходзьце, царква, заходзьце і скажыце слова. Ну, мы не рыхтаваліся, ну, нечакана ўсё было. Пачаў Владзімир пачаў з першага раздзела Эфесцаў, а пасля яго адразу я з другога, пачатак, з другога раздзелу паслання к Ефесянам. І вось прагучаў апошні амен і цішыня. Мёртвая цішыня такая. Шок. Гэта была армяніянская царква, ведаеце. А яшчэ трошачкі раней, 3 гады ці 3 з паловай, я скончыў семінарыю і з Лондона вярнуўся ў сваю родную царкву і прапанавалі прапаведаваць, і я дамовіўся з пастарам, што паслядоўна буду прапаведаваць па эфесцам. Ну, пытанняў не было, Слово Божие, все. Тыдзень, другі, трэці. На 4-й тыдзень мы з жонкай, уваходзячы ў царкву, пачулі шэпт за спінамі. Кальвіністы ідуць. Ну, і яшчэ адна гісторыя. А іх шмат пра гэта пытанне. Былы пастар, нашага пастара Ігора, у размове са мной сказаў, што, ведаеш, браце, эфесцам напісана незвычайным веруючым. Яно напісана святарам, служителям царквы. Людцы мои, братцы, як такое можа быць? А вось, глядзі, Павел, апостол Ісуса Христа, з волі Божай, святым, што ў Эфесе, бачыш? Ну, гэта зварот апостола Павла, і ён красуецца ім амаль што ў каждым лісце. Павел, апостол Ісуса Христа, з волі Божай, святым, што ў Эфесе і верным Христе Ісусе, ласка вам і супакой ад Бога Айца нашага і Господа Ісуса Христа. Да, гэта пачатак. Павел звяртаецца да каго? На думку таго пастара, да святароў, да служителей церкві. Ну, што тут сказаць? Маці ўсіх армяніян – гэта дрымучая непісьменнасць. Мать всех армянян – дремучая, неграмотность, дремучая в духовных вопросах. Только ў духовных пытаннях. Справа ў тым, што святыя – гэта аддзяленныя ад агульнага ліку людзей да служэння Богу. Аддзеленыя людзі. Вы святыя. Святыя, дзякуючы мілаце і ласцы Божай. Святыя. І вот што Пётр піша про нас. А вы выбраны род, валадарнае святарства, народ святы, люди, атрыманыя як удзел, каб абвяшчаць цноты, совершенства, дасканаласць таго, які паклікаў вас цемры у дзявоснае святло сваё. Некалі не народ, а цяпер народ Божы. Немілаваныя, а цяпер памілаваныя. Некалькі не народ, а цяпер народ Божы. Святыя у Бога. Ну, надта доўгі ўступ. Пераходзім да справы, да
ліста да эфесцаў усяго адзін сказ. Але гэта сказ апостола Павла у 8 вершаў. «Добраславёны Бог і Айцец Господа нашага Ісуса Христа, які добраславіў нас у Христе усякім духоўным добраславеннем у нябёсах». Я не буду чытаць гэты ўрывак цалкам, таму што перад набажэнствам, перад малітвай брат Валерый прачытаў нам першы раздзел. Пачнем з 3 верша. «Добраславёны Бог і Айцец Господа нашага Ісуса Христа, які добраславіў нас у Христе усякім духоўным добраславеннем». Гэта пачатак толькі. Гэта зварот да эфесцаў, і гэта добраславенне, гэта уславленне Бога. Павел, калі гаворка пачынае ісці пра Бога, заўсёды пачынае з уславлення Яго, бо Ён варты гэтага. І гэта навука для нас. Паглядзіце, пачынае з славлення «добраславлёны Бог». І Он уславляе Яго спачатку за тое, кім Он ёсць, і толькі потым, што Ён для нас здзеў ці для Яго. Па-першае, кім Он ёсць. Гэта таксама навука для нас. Калі мы вспамінаем пра Бога, калі мы пачынаем гаварыць пра Яго ці думаць пра Яго, спачатку, канешне ж, вялікі Бог. Вялікі Бог. І тут прысутнічае Троіца. Паглядзіце. Добраславёны Бог і Айцец Господа нашага Ісуса Христа. Айцец – першая іпастась. Ісус Христос – другая іпастась. Скажаце, трэці тут нема. Ну, трэці не бачым, но бачым працу Ягоную. Добраславіў нас у Христе усякім духоўным добраславеннем. Потым у 13 вершы яшчэ гаворка пойдзе пра Святога Духа, якім мы запечатаны Духам Святым у нашым выратаванні, любов'ю Божией. Сын Божий, Троица, ніколі не народжаны. Ён заўсёды быў, ёсць і будзе. Праз Яго ўсё сталася. І без Яго нічого не было з таго, што сталася. Ён ззянне славы Божай, як мы чытаем у Габрэям. Ззянне славы і выраз існасці Айца. Айцец быў заўсёды. І слава Ягоная была заўсёды. І, канешне ж, слава Яго, ззянне славы была заўсёды. А гэта Сын Божий. Ззянне славы Яго. Ніколі не народжаны. І пра Святога Духа таксама гаворка пойдзем. Но тым не менш мы кажам, што магутны Божа адзін у трох іпастасях. Недзялімы вечны Троіца. Творца ўсяго бачнага і небачнага, наш Бог. І Ён ёсць нашым Богом. Ён наш Бог. Ён усынавіў нас в Ісусі Христе. Пра гэта далей будзем чытаць. І вось першая навука. Павел заўсёды уславляе Бога спачатку за тое, кім Он ёсць. І толькі потым за тое, што Ён зрабіў для нас. А зрабіў Ён шмат чаго, паглядзіце. Бо, 4 верш пачынаецца, бо Ён выбраў нас у ім да стварэння свету, каб нам быць святымі і беззаганнымі перад ім у любові. Бо Ён выбраў нас у ім, добраславіў у Христе всякім духоўным добраславеннем, які у нябёсах. І вот што я хочу сказаць тут. Харызматы з зямнымі патрэбамі нервна стаяць у старонцы. Дай мне сёння гэтае вось, што прадставіць кватэру, аўтамабіль, грошы і ўсё. Да гэта нішто параўнанні з тым, што Ён даў нам в небёсах, на небёсах. І не толькі мы атрымаем гэта, а ўжо Ён зрабіў. Чаму на небёсах? Паглядзіце. Усякім духоўным добраславленнем
у нябёсах. Далей ідзе перачень гэтых дабраславенняў, а спачатку у нябёсах. Ну, паглядзіце, я пакажу вам. Ён выбраў нас да стварэння свету. Дзе? На нябёсах. 5 верш. Прадвызначыў усынавіць нас для сябе. Дзе? На нябёсах. Абдарыў ласкай. 6 верш. Дзе? На нябёсах. Адпусціў грахі. 7 верш. Дзе? На нябёсах. І толькі адкупленне праз кроў Хрыста адбылося на зямлі. А ўсё астатняе на небёсах. Усё, што мы маем, было зроблена на нябёсах. І ў паўнаце ўсё гэтае мы атрымаем там, на нябёсах. Гэта наша будучыня. Цяжка ўявіць сябе, бо мы не можам уявіць сябе нябеснае, бо мы зямныя, вельмі зямныя. І ўсё атрымаем дзе? На небёсах. Працягваем з 4 верша. Бо ён выбраў нас у ім да стварэння света. Якія глыбокія думкі, паглядзіце. Выбраў нас у ім. У кім ім? У Хрысце Ісусе. Да стварэння свету. Нас яшчэ не было, але мы ўжо былі ў Хрысце Ісусе. Фізічна нас не было, але мы былі ўжо ў планах Божых у Хрысце Ісусе. Толькі падумайце пра гэтае. Ён ведаў кожнага, каго выбіраў да стварэння свету. У твару, па імені, ведаў усё, і думкі, і грахі таксама. Усё ведаў. Паглядзіце, а як так адбылося, што ў Хрысце Ісусе? Паглядзіце, Яна, малітва першасвятарская. Христос кажа Отцу ў малітве: «Я з'явіў імя Тваё людзям, якіх Ты даў мне са свету. Яны былі Твае, і Ты іх даў мне», кажа Христос. Яны былі Тваі, яны былі айцовы, вы былі айцовы заўсёды да стварэння свету. Аллилуйя! Паглядзіце, і Отец даў іх Сыну. Так он кажа: «Ты даў мне іх». Даў мне іх. І мы былі ў Хрысце Ісусе. І Ён нас даў Христу і выбраў ім. Для чаго? Для выратавання. Для выратавання, каб мы маглі уславляць Бога і радавацца зносінамі з ім. Сябры, калі вы з Христом, тады вы заўсёды былі айцовы. Заўсёды. Отец дае Сыну і выбірае ў Сыне вас да выратавання. Да выратавання. З 4 верша читаем. Для чаго? Каб нам быць святымі і беззаганнымі пред ім у любові. Не так просто, конечно ж, а з мэтаю, каб мы былі святымі і беззаганнымі пред ім. А зрабіў усё гэта, прадвызначыўшы нас на ўсынаўленне сабе. Мы дзеці ягоныя, усынаўлены праз Хрыста і ў Хрысце. Творца ўсяго бачнага і небачнага звярнуў увагу на грэшніка, якім я быў, якім вы былі, каб усынавіць і прыняць сябе. Выбраў тых, якія будуць ворагамі яму,
Чым ворагамі, у чым варожасць? У невер'і. У нявер'і, бо мы пазней поверылі, дзякуючы мілаце і ласцы Господа Бога, потым поверылі. А да гэтага былі ворагамі яму. Ворагамі. Хтосьці думае, што ён выбраў таму, што ён ведаў, што звернемся да Хрыста. Не, ён выбраў тых, якія будуць ворагамі, каб навярнуць іх да сябе, усынавіць. Толькі таму, што захацеў упадабанне волі сваёй. Упадабанне волі сваёй. Ён так захацеў. Не тое, што мы вельмі добры, наадварот, грэшнікі. Але ён выбраў. А нішто не ўплывала на ягонае рашэнне. Уладар сусветаў захацеў усынавіць вас і мяне. Як такое магло быць? Але ж гэта адбылося. Гэта адбылося. І за ўсім гэтым стаіць ягоная любоў да вас. І зрабіў усё гэта на пахвалу славы сваёй. На пахвалу славы ласкі сваёй. Слаўце Господа, бо Ён добры, бо навек міласэрнасць ягоная неверагодна. Господ, моц моя і песня моя. Ён стаўся збаўленнем маім. Буду славіць Цябе, Господи, бо Ты адказаў мне і стаўся збаўленнем маім. Камень, які адкінулі будаўнікі, стаўся галавой вугла. Мой Господ, слава Цябе, слава. Ён абдарыў нас ласкай. В 6 вершы такие слова. Абдарыў нас ласкай. Благодатью одарил. Ласкай во Христе. І стала гэта магчыма, таму што Ён полюбіў нас. А мы самі грэшнікі, а ніяк не можам наблізіцца да Бога, бо Ён святы, а мы грэшныя. Тым не менш, Ён зрабіў гэта магчыма. Чаму? Дзякуючы пакутам і смерці нашага збаўцы, Ісуса Христа. Абдарыў нас во улюблёным мілатой во Христе, у якім мы маем адкупленне пра кроў Яго, праз пакуты Христа, адпушчэння грахоў, паводле багацця ласкі Яго. Ён адпусціў нам грахі паводле ласкі сваёй, паводле мілаты сваёй. І Ён шчодра з'явіў гэта ўсё нам у сваёй мудрасці. А мудрасць ягоная вышэй нашага разумення. Але Ён адкрыў нам яе. Для свету гэта глупства, а для нас радасць. Радасць быцця з Христом, з Богам. І ўсё гэта Ён пастанавіў у сябе да стварэння свету. О, вялікі Бог, владар сусветаў, як Ты велик, як велика любоў Твоя. Нічога не існавала, тым не менш існавала любоў Твоя, любоў да нас. Слава Табе, великий Бог,
за вечная хвала, вечная. Дзякуючы пакутам Яго мы маем мир з Богом. Гэта толькі один сказ, одно предложение апостола Павла в этом великом послании. Слава Ему, нашему Богу, за то, что Он открывает нам гэтае по милоте и ласце Своей. Слава Отцу, Сыну, Святому Духу. Аминь.